Американская драма, знятая незалежнай рэжысёркай Ённг Кімсо яна нарадзілася ў тысяча 19 шестьдесят вось годзе у паўднёвай кареі, выхоўвалася ў амерыканскім лос анджелесе. У яе актыве тры мастацкія фільмы знятыя ў Каадзе, Каеі і ЗША. За дэбютны фільм пасярэдзіне дзён кім атрымала спецыяльны п прыз журы кінафестывалю андэнс. На гэтым прэстыжным форуме ў студзені 2012 году адбылася і прэм'ера стужкі Дзеля Элен. Фільм быў намінаваны на галоўную узнагароду журы, ён таксама браў удзел у барлінскім міжнародным кінафестывалі. У амерыканскі пракат стужка выйшла limitвам накладам, фільмамЙ Ксо, у якіх яна паказвае раздвонасць чалавечай натуры, Уласцівыя леканічныя формы, стрыманыя нтанацыі, сумныя рэфлексіі. Гостцем кінналюбусенення, беларускі кінааналітык Масім Жбанкоў. Максим, давайте паговорым про гэта званое камернае психалігічнае кіно у век высоких тэхналогіяў у век э, такой шырока распаўсюджанай галливудскай прадукцыі э, мало бюджэтныя психалягічныя камерныя фільмы не вельмі пожаданыя для кінапракату ык для каго яны здымаюцца і ці ёсць у іх нейкі сэнс ну э, магу сказаць что асабіста э, я такое кіно не веру мне падаецца что ведаеце калі не ведаеш як адбудаваць сюжэт кажы что гэта псіхараізм і вось пачынаюцца гэтыя задоўгія пляны пачынаюцца гэты неўцямныя позіркі герояў і камера можа бясконца ўглядаць ў гэты твар і шукаць там нейкія патаемныя сэнсы мне падаецца что такога кшталту танны так бы моюць псіхалараізм гэта па перша неяздольнасць адбудаваць драматургію сюжэту а па другое ну, напэўна ж ёсць такія артхаузныя гледачы вучварэнцы якія здольныя проста аббудоўвацьюць пэўную такую прыватную медытацыю папросту гледзячы як герой праз десяться хвілін паліць цыгарету у гэтым сэнсе фільме, які мы сегодня будзем глядзець дзеля элен якім чынам вылучаецца да лепша Euh, я бы сказаў што у гэтай стужцы ёсць галоўная адмысловая такая пазітыўная як на мяне рыса гэта вельмі цікавы і як ме вельмі перспектыўны выканаўца галоўнай ролі за ім цікава назіраць яго цікавыя бачыць вось мне напрыклад ён як бы непрыемны магчыма эмацыйна але ў чымсьці ён працуе як узорны ракенролавец аркенролага як казаў гайрычы то бок такі вось, прокляты паэт, чалавек такі як бы артыстычны лузер, аутсайзер па за межамі, у сялякіх нормаў і гэты усялякіх канонў у гэтым планее ён цікавы, але гэтая цікавасць яна зноў жа гэта вельмі цікавая штука. у незалежным кіно яна таксама працуе праз пэўную сістэму шабблёнаў і вось такі бы неўульныі разгублены такі, такі дэпрэсіўны рокер это адзін з шабблёнаў незалежнага кінуць дарэчы, на месцы гэта героя мужчыны. З раздвоенай псіікай, як лузера, як вы гаворыце, мог бы быць чалавек зусім іншага сацыяльнага статусу, зу іншай прафесій? Гэта, па сутнасці у нейкай ступені характар мы маем універсальны. Але чаму так часта амерыканскія рэжысёры для аналізу вось такой прыроды перадусім мужчыны выбіраюць людзей творчых прафесій і яшчэ часцей менавіта рокмузыкл. Мне падаецца, што менавіта рок-музыка ёсць адным з падставовых і канічных вобразаў сучаснай амерыканскай культуры ў прынцыпе то гэта не просто ідол это не просто герой, гэта герой рызыкант, гэта герой аутсайдер, гэта герой пазбаўлены абавязкаў, гэта герой фактычна на мяжы жыцця і смер гэта той хто гуляецца са сваім жыццем той хто ператварае яго ў некі такіфаай шоу скажем так і таму і таму асабліва у сітуацыі мелядрамы рок музыка вельмі карысны персонаж, бы ён увасабляе хаос. Онвасабляе вось гэтае глабальнае ааўсайдарства, і менавіта калі мужчына, безадказны майстра хаосу, натуральна жанчына, гэта ў асабленне парадку, адказнасці і гэтак далей. І вось тады абудоўваецца схема, калі безадказны аутсайдер у сябе знаходзіць пэўна ў пэўным сэнсе жаночыя рысы пачынае адчуваць некую адказнасць за сваё дзіця. А вот цікаваяч. Вы зараз сказалі, што рокмука становіцца бы такім падставовым персанажам для амерыканскага кіно. мы гаворым з вами про незалежноее, камернае, малобюджэтнае кіно і адзначаем, што мы ім ёсць, вось вось, ну, калі нават хочаце архетыпп э, героя амерыамериканска. І яшчэ у гэтым фільме э, другі архетыпп у сюжэтнай пабудове у структурыажаў з'яўляецца дзіця, якое само па сабе не з'яўляецца аб'ектам мастацка аналіза, але праз дзітя. Мы пачынаем разумець цэнтрльнага героя, і зноў жа у амерым, у амерыканскім кіно дзіця вельмі часта выступае чаму? мне падаецца зноўжа ж восьось калі мы кажам што ёсць шаблонная вось гэтая роля рокма якая працуе у якім загодным сюжце і мае пэўную устойвую сістэму нейкіх таких бы канатацыі у нейкіх асанцыяцыях гэта так далей тое самае і дзіця ну кожны ведае хто робіць кіно то ёсць два вельмі простых варыянты трэба паказаць альбо жывёлінку альбо дзіця і ўсё і глядаш ужо твой яшчэ і другі момант калі паглядзець як працуюць дзеціклад у беларускіх стужках сучасных и у амамериканскіх бачна что яны там значна больш натуральныя у адрозненне ад наших гэтых запракрамваных таких для мурных дзетак со штучнымі усмешкамі і то бок у дадзеным выпадку бы гэтаячысціня дзіцяці яна працуе на кантрасте з гэтым як бы згубленой гэта душой ракма и здолжа адбудовваецца абсолютно ашаббленный сюжет ачышішэнне ось гэтага падшага анёла, як бы, бы перад тварам гэтай чыстай эмоцыій, але калі паглядзець дзіця яно таксама шаблёёне тут, але жа нашабллёныя па амерыканску, гэта такая праўкрасная дзяўчынка, вось гэты такі вось усколхоаккочаны,і вось разгублены гэты рагмент, я у суме будуюць класычную схему як не дзіўна камерцыйнага кіно дадзены выпадку незалежнікае кіно працуе на плясоўкі камерцыйных шаблёёнаў мне падаецца што на пляцоўцы прац... камерцыйных шаблёнаў працуе нават і сюжэт ці нават больш вускафа была э, падарожжа роу муве амерыамериканнская канешне ж гэта бязмежная прастора пошукі самога сябе некае перадолне пэўных перашкодаў і гэта далей і гэтак далей ось гэта роуд муве для ерыамериканскага кіно гэта увасабленне адчыненых магчымасцяў ёсць куды збегчы ёсць каго шукаць ёсць куды імкнуцца і то что напрыканцы бы гэтага маршруту галоўного героя чакае дзіця гэта уззнанагароды для героя, але ў дадзеных выпадку гэтая назнарода атрымліваецца не Не даскалалай альбо нават папросту страчала. карыянка паводле паходжанне, зрабіла фільм пра амерыку і паводле амерыканскіх пэўнай ступені Канону. стандартаў, канонаў, ну, зразумела, яна выхоўвалася ў ласанджелесе, яна даволі рана зразумела і шведкіну ерыканскую культуру, і як я вас слухаю, яна скаім пераканаўчая ў паказе Амерыкі і ўваходжання ў амерыканскія стандарты. А як жанчына, ці разгадала яна ўсё ж да канца? мужчыну не падаецца что тут насам рэч мужчыны няма ёсць вобраз ёсць зноў жа ашабленая вы гэтая выява аркінародшчыка калі Фильня што я пра мужчыну універсальны я бы сказаў бы што фільм не пра мужчыну фільм дакладна як на мяне не пра мужчынскасць фільм пра амерыканскія шаблёныя з якімі можа пагуляцца такая вось сур'ёзная карэйская скажем жанчына то бок для яе гэта як пазла восьось раскладаецца і ўсё а трыдзі некай глыбіні вось я напрыклад тут не знайшоў бо што мы ведаем пра галоўнае героя тое што ён шалёныраккіросшчык любіць музыку спявае харрок шмат паліць ну і часам п'евіски гэта на пачатку стужкі что мы ведаем напрыканцы? тое што ён шмат паліць п'е віски і спявае рокен рол то бок няма развіцця характараў няма прыгоды чалавеччай душы а калі гэтага няма што застаецца застаецца толькі назіраць за фактурай за прыгажосцю вось гэтага тытунневага гэтага дэму за вось гэтымі буйнымі планамі героя а ён фактурны хлопец за ім цікава назіраць за гэтымі несчаснымі вочкакамі дзетачкі барбі То то гэта простыя сігналы, простыя сігналы, за якімі больш глыбокага сэнсу, напэўна, не бачна, а можа, і няма яго Чаму тады гэты фільм быў адабраны на такі аўтарытэтны ўжо сёння фестывалі аксанэнс. Я думаю вельмі проста, бо ў адрозненне ад, ад оскараў іці ад буйных фэстў, лакшталткааў у цівенецы, якія заўсёды пазначаюць тренды, якія задаюць пэўныя стандарты якасці скажем так актуальныя ў гэтым сезоне. сандэнс хутчэй за ўсё такой мэты не мае і не можа мець. сандэнс гэта хутчэй пляцоўка для пачаткоўцаў, пляцоўка для яшчэ пакуль падкрэсліву яшчэ пакуль нефарматных аўтараў. рэальная перспектывы андэнсу не болей сандэнсу а квіток у голливуд вось гэта галоўная мта, і ў дадзеным выпадку гэта хутчэй дэкларацыя аб намерах, гэта дэманстрацыя як наметтээхнічных магчымасцяў аўтар, яны там ёсць зроблена прафесійна, а пра ўсё астатняе можна і варта спрачацца і натуральным чынам простае апошняе пытанне, дык навошта гледачам глядзець вось гэты фільм. Я бы с сказал, што для аутараў, для беларускіх аўтараў гэты фільм цікавы, як прыклад у даага стартапу, як можна пачынаць працаваць з прафесійнай тэхнікай і складанымі тэмамі. Калі б усе нашыя беларус фільмацыпрацавалі як гэтая аўтарка, у беларус фільма была б шчаслівая будучыня. А што для глеачоў? Я думаю, что тут таксама ёсць вельмі цікавая нагода паразважаць на тым, ці варта рацавацца ад жыцця ое адно у цябе адзінае, непаўторнае і ты сам ягоны сцэнаріст і рэжыссер і куды б не павезла гэта героя фура яна яго роўна прывядзе тойро сам... рокнрол, рок дзе трэба рабіць выбар і ў рэшце рэшт уззбаўляцца інфантылізму і адказваць за тое, што робіш і за тых, хто побач. А Дзякую Макссім за размову і нагадаю нашым гледачам, што сёння госцем інаклюбу быў кінааналітык Масім жбаноў і мы прапануем зараз вам паглядзець амерыканскі фільм дзеля Элен.